усе далучацца, хто яшчэ хацеў далучыцца. Добра, выдатна. Тады пачнем. Все, всіх вітаем на просторах, безмежных просторах нашага музея. І сёння тэма такая вельмі цікавая. Тэма, про якую мало хто раней гаварыў. Чамусьці, от можа далучыцца до нас спадаркенька, патлумачыць таксама адну з прычын. Экспрэсіянізм і беларуская літаратура, экспрэсіянізм і беларускія літаратары. Заўсёды, калі я чытаў розныя крытычныя артыкулы пра нашых пісьменнікаў, то, асабліва пра тых, хто жыў і тварыў у першай чвэрці 20-го стагоддзя, то казалі, там, напрыклад, пра Купалу ці Богдановича, уплыў сімвалізма, уплыў нейкі мадэрнізма крыху на нейкі этап, але пра экспрэсіянізм ніхто нічога не казаў. І мяне дзівіла чаму. Калі я пачаў вывучаць, я з 9 класа захапіўся гэтым плынню ў мастацтве, асабліва ў жывапісе, і вывучаў нямецкіх мастакоў, экспрэсіяністаў, і аўстрыйскіх, і гэтак далей, а далей пайшлі палякі, чэхі, французы. Мне яны заўсёды падабаліся тым, што яны былі вельмі суб'ектыўныя, у іх былі яркія фарбы, у іх быў крык, боль душы, і былі вельмі такія шчырыя, моцныя, балючыя эмоцыі. Быў нейкі гратэск у выяўленні рэчаіснасці, і ўвогуле рэчаіснасць для іх это была проста нагода паказаць нейкія ўласныя суб'ектыўныя перажыванні. Менавіта праз боль, праз нейкі гратэск, праз паламанасць усяго. І свет яны бачылі як нешта такое разламанае, пякельнае. Прынамсі, большасць экспрэсіяністаў, нямецкіх. Як вядома, узнік гэты накірунак афіцыйна, першая выстава экспрэсіяністаў была ў 1905 годзе, і пасля пачаўся росквіт гэтага мастацтва, асабліва ў Нямецчыне, і ўсё это доўжылася ўсю Першую сусветную вайну і пасля Першай сусветнай вайны ў 20-е гады. Усё гэта было ў Еўропе. І тады і паэты ўзніклі, напрыклад, такі як Готфрід Бен, і тэатр пачаў развівацца ў такім жа ключы, вельмі суб'ектывісцкім, балючым. Кінематограф, само сабой, тут можна згадаць і Фрыца Ланга, і Фрыдрыха Вільгельма Мурнау. Тут у асноўным немцы зноў жа стваралі асноўную такую плынь, асноўны кірунак, асноўны настрой. І пачаліся стварацца фільмы зноў жа навеяныя снамі, нейкімі фантазіямі, дзе дзейнічалі супертыраны, якія хацелі ўсіх людзей пад сваю уладу падмяць. Дзейнічалі людзі з неўстойлівай псіхікай. Увогуле, увесь свет, паводле экспрэсіяністаў, гэта было адна суцэльная такая крывавая рана, скажем так, на якую толькі рабілася, што сыпалася там соль і самыя розныя такія моманты. Все гэта было ў Еўропе. І все гэта было зразумела чаму, таму што спярша былі нейкія рэвалюцыйныя буры на пачатку стагоддзя, не толькі яны былі ў Расіі, так? Пасля была Першая сусветная вайна, якая паўплывала, безумоўна, на гэта. Працэс гэтай вайны, як пекла раскрылася. Пасля вайны, калі атрымалася таксама, тое, што атрымалася, і немцы, якія себя адчувалі дастаткова такімі разбітымі, зняможанымі, а самае галоўнае, іх душыла вялікае пачуццё крыўды, все гэта вылівалася ў такія ўстворы мастацтва. Жывапіс, графіка, літаратура, тэатр, кіно. А беларускае мастацтва быццам бы ўсё гэта абмінала. Бери, пожалуйста. Сейчас. Да, зараз уберу, што? Як быццам бы ўсё гэта абмінала. Але калі чытаць уважліва, не чытаць літаратуразнаўцаў многіх савецкага перыяда, а чытаць тэксты, непасрэдна самі тэксты, Алаіза Пашкевіч, асобныя творы, Янкі Купалы, Францішка Аляхновіча, Змітрака Бядулі, і параўноўваць гэта, тэксты 905-х гадоў, 7-х, 15-х гадоў, 17-х, і параўноўваць гэта з тым, што паралельна стваралася ў той жа Нямецчыне, Аўстрыі, Чэхіі, той жа Францыі, то ты бачыш супадзенне. Эстэтычнае супадзенне, настраёвае супадзенне, візуальнае супадзенне, па сутнасці. І ты разумееш, мы ж таксама былі там жа. Мы таксама любілі гэтую плынь. Нас таксама на вельмі ўплывала. І заставалася пытанне, а чаму тады пра гэта ў літаратуразнаўстве савецкім ні слова?
Я думаю про гэта і зразумеў, потому что экспрессионисты, советская литературознавство опрацовывала, само собой, служила советской системе идеологии, а в основе советской идеологии что было? Полная перемога над нягодами жыцця, абсолютный оптимизм, мы пераможем, культ моцнага человека, альбо человека, які перамагае свою слабость и ідзе до финальной перамоги. Неважно над кім. Ці над буржуями, ці над немецко-фашистскими захопниками, ці над некими нягодами там пасляваеннага кшталту, але гэта заўсёды павінна быць перамога, павінна быць нешта стваральнае. И, само собой, гэтая система не могла сказать, что той самый экспрессионизм, где мэта показать боль, хваравітасць, неупэўненасць, разлом, безумоўна, такое яна прапагандаваць не могла, а тым больш не могла казаць, што многія пісьменнікі, якія затым у савецкім літаратуразнаўстве лічыліся нашымі зоркамі, што яны падтрымлівалі такое. Вось. Таму, натуральна, а зараз у нас таксама, нейкіх пераацэнак істотных я не бачу, і таму застаецца ўсё, як застаецца. Што, паўплываў крыху сімвалізм, паўплывала крыху там модернізм, і все. А в основном все наши письменники стояли на моцным реалистичном грунте и были такими реалистами, что аж больше реалисты, чем Мастак Шишкин. Вот. Хотя, читаючи их тексты, ты разумеешь, что это, конечно, зусім не так. Вот, например, можно взять первую нашу такую ведомую дзеячку Алейзу Пашкевич, тетку. І яе рэвалюцыйныя творы, паслярэвалюцыйныя творы. Што ў іх у аснове? У аснове у іх, безумоўна, ёсць нейкі рэалістычны факт. Напрыклад, там, хрэст на свабоду. Там людзі ідуць там да цара, каб сказаць, што вот цар, калі ласка, там, мы да цябе з добрымі намерамі, і давай дзе пагаворам пра гэта, так? Але вырашаецца ты верш не реалистичными сродками, а вырашаецца менавіта нейкі такі балючы, менавіта экспрессионистичный спектакль, где мы бачым выбухи, клічнікі, мы бачым кроў, мы бачым як рваны монтаж, такую вот яркую субъективистскую картину. Там и небо раскрывается, там и Бог з'является, там и дьявол, и черт, там все в целом. То есть, по сутнасці, калі гэта параўноўваць з жывапісам якога-небудзь там Ганса Грундинга ці якога-небудзь там Георга Гроса ці Отто Дикса, калі яны малявалі Першую сусветную вайну, пісалі карціны, то эстэтычна яно супадае. Суб'ектыўны погляд, яркі погляд, эмацыйны погляд, вось, а ў нечым таксама і супадае на тое, хто быў у яе адным з асноўных герояў. А адным з асноўных герояў у Алейзы той самай Пашкевіч, цёткі, калі браць, напрыклад, яе прозу, гэта была зноў жа адзінокая істота, напрыклад, дзяўчына, хворая, адна, якая ведае, што хутка памрэ, свет вакол яе адносна варожы. Вот, яна хоча да некага шчасця, хоча да чагосьці чагосьці яркага, неяснага, вось, якая ўспрымае рэальнасць, як зноў жа нейкі свой такі дзіўны сон, як такую некую вот дзіўную суб'ектыўную фантазію. Вось, напрыклад, урывак менавіта з апавядання «Зялёнка», дзе таксама гэта, я б не сказаў бы, каб это быў нейкі цалкам рэалістычны тэкст. Выйшаў артыст, не пакланіўся, а не глянуў, каму будзе іграць. Стаіць яшчэ дзіця хлопчык, лицо натхнёна, паводзіць скрыпку падносіць на рамяно. Смычок чуть-чуть доткнуўся, і азваліся струны. Ціхая мелодыя, як першы ўздых дзіцяці, палілася, ідзе, вядзе некуды ў засветленыя разлогі чыстага лірызму. Маладая душа верыць у шчаслівыя далі, узнімаецца, рвецца да іх смелым лётам, мераць у яе адзін за другім громы абману зла, змагаецца з цёмнымі сіламі прозы, б'е скрыдламі ў нябесныя скляпенні паэзіі. Бой даходзіць фазы смерці і жыцця. Белая шата паволі пакрываецца крывавай расою, скрыдлы опускаются, и уже смертельно раненая молодость плача, стулівшися ля ворот шчыльна зачыненага раю шчасця. Урывачак, дзе яна опісвае канцэрт, просто скрипача, які нешта там іграе, вось, гэта опісваецца перад намі, безумоўна, як некая суб'ектывісткая, вострая, балючая праекцыя на ўласнае жыццё.
жыццё, якое у нашай рэальнасці не мае сэнсу, жыццё, якое хутка скончыцца, вось, жыццё, дзе ёсць і ўспрымаць эту рэальнасць можна толькі менавіта праз вот гэтую вот хваравітую вострую свядомасць, тое, што пісала цётка. І калі глядзець, напрыклад, паралельна тэксты, якія пісалі немцы, ці малявалі карціны, яны працавалі роўна па такіх жа законах. І у іх адзін з асноўных герояў быў якімсь хваравіты малады чалавек ці дзяўчына, вось, якая змагалася паміж жыццём і смерцю, якая ўспрымала гэтую рэальнасць як вот такі дзіўны спектакль, поўны нейкіх нават да канца не асветленых, не асэнсаваных вобразаў, дзе галоўная боль, вастрыня і адчуванне немінуючай нейкай гібелі. Пачуццё ўласнай гібелі, пачуццё таго, што ты можаш праіграць, што ты ўжо праіграў. Гэта адзін з асноўных такіх фундаментальных настрояў, якімі сябе жывілі, можа крыху так па-мазахістку, тыя самыя экспрэсіяністы. А чаму жывілі? Таму што тыя краіны, дзе гэта плынь найбольш была развітая, скажем так, Германія, як вядома, яна была, і асабліва пасля Першай сусветнай вайны, а перад гэтым, магчыма, было геніяльнае прадбачанне, што краіна, якую глыбока пакрыўдзілі, краіна, якая апусцілася на самае дно беднасці, і дзе пануе толькі страх, голад, смерць і ўсё. І таму яна нараджала адпаведнае мастацтва, мастацтва адчаю, мастацтва таго, што пекла ўжо у нас тут. Беларусы, чаму таксама у іх, напрыклад, у той самай Алэйзе Пашкевіч, вот такі вот вострыя экспрэсіяністычныя моманты, яны з немцамі ў нечым ядналіся, бо гэта таксама нацыя, якую заўсёды крыўдзілі, нацыя, якая зжылася часам з гэтай крыўдай, і крыўда была адна з асноўных тэмаў, і тэма таго, што мы праіграем, была адна з асноўных доўгі час. Пачаў гэта Баўшэвіч, у цёткі гэта мела сваю праяву, у Купалы далей, часткова у Коласа, хаця Колас, дарэчы, ад іх быў адасоблены. Колас — это асобны космос, скажем так, і ён дзіўным чынам, як бы, вот у гэтае пекла экспрэсіянізму ён не заляцеў. Ён як быццам бы узвышаўся над ім, глядзеў вот так, часам, асобнымі творамі, нешта там у яго магло быць як элемент, але, напрыклад, у адрозненне ад того ж самае Купалы, ён все-таки вот бярог себе для нейкіх больш светлых таких моментаў. Ён все-таки верыў у некую такую ідэальную, у нейкі ідэальны фінал, скажем так. Вот. А Купала, гэты сябр Алэйзы Пашкевіч, гэтым у нечым яе, вучнем назваць яго, конечно, нельга яе, яны хутчэй калегі былі, ён пайшоў яшчэ далей. Яна, напрыклад, такія тэмы паразы, тэмы крыві, тэмы сканання, яны пачалі праяўляцца ў яе прозе, вось, кавалкамі такімі, скажем так, нейкімі эпізодамі, вельмі важкімі, яркімі, але тым не менш. А Янка Купала — гэта ўжо адзін чысты боль. Гэта такі наш у нечым Эдвард Мунк. Абсалютны, прычым, эстэтычна, па колерах, па кампазіцыі, па тэматыцы. Гэта асабліва можна сказаць, калі прыгадаць яго стаўленне ва многіх яго творах, стаўленне да жанчын. Напрыклад, калі мы чытаем «Магілу льва», гэта абсалютна такі момант вельмі суб'ектывісткі, вельмі спрэчны і вельмі, я б сказаў бы, нават дзіўны, нават па сёння. Бо галоўны герой Машэка, які вымушаны з-за натайкі ісці забіваць людзей, які пачынае адразаць галовы, становіцца сапраўдным маньякам, якога ў канцы натайкі забівае. Гэтая гісторыя Купалам паказаная праз тое, што Машэк ахвяра каварнай жанчыны. А каварная жанчына, якая сее смерць, якая водзіць, ператварае цябе ў раба такога бязвольнага, это адзін таксама з элементаў і адна з любімых тэм любога экспрэсіяніста. Во многіх фільмах тагачасных гэта ёсць тэма гіпнозу, нават пэўная тэма таго, што не мы гаспадары свайго лёсу, а лёс у вобразе кагосьці нас водзіць круціць. Вот Машэкам круціла такая Наталька. Яна ім здрадзіла адзін раз і уцякла да паніча, і ён з-за гэтага паводле Купалы ён стаў тым, кім стаў, і яна здрадзіла другі раз, калі ён яе
забіўшы панічу ў лесе, забраў сябе у свой бярлог, пачаў да яе ставіцца з усёй пяшчотаю, а яна ноччу устала, взяла нож і 3 разы яго там гэтым ножом забіла. Не 1 раз, аж 3 разы па садыску. Вось. І Купала так абстаўляе гэтае забойства, што одно забойство на тайке эмоцыйнае пераважвае все там, не ведаю, 100, 200, 500 как бы, забойстваў, які учыняў Машэка. Вот такі ў яго як бы, ну, суб'ектывістка балючы погляд. І ён у гэтым творы, а далей даў сабе поўную свабоду ў сваёй такой фантастычнай рэчы, як сон на кургане. Ён паказвае, што наш свет гэта страшны сон. Наш свет гэта страшны сон, дзе няма любві, няма спагады, дзе ты імкнешся нешта памяняць, але цябе ж за гэта гатовы і забіць. Гаворка ўжо вядзецца пра сон на кургане. Той твор, які ён ўжо пісаў у Петербурзе, і першы наш твор чыста літаратурны, пазбаўлены і всяляка намёку на некую сацыяльшчыну. То, што нам раней заведаваў Богушевіч і астатнія. Так? Тут ужо Купала адарваўся да тых тэм і стварае чыста такое, па мне, экспрэсіянісцкае палатно, дзе дзейнічаюць вобразы знакі, вобразы сімвалы, дзе ўсё патанае, як я кажу, зноў жа, у нейкім трызненні. Вось. І дзе асноўная тэма, што ты, як бы ты б не парываўся штосьці памяняць, ты нічога не памяняеш. Ты ў зачараваным царстве. Беларусь – это одно великое зачарованное царство. Ты не изменишь ничего. Як у Германии Фриц Ланг снимал фильмы про доктора Мабузе, страшного тирана, диктатора, гипнотизера, и инспектор Венг имкнуўся его перамагчы нешта зрабіць, але все равно ты не пераможешь его. Зло все равно будзе, и оно будет тобой кіраваць. Гэтыя сугучныя матывы, гэтыя сугучныя моманты, яны просто, ну, яны навідавоку. Ось. І створана было ў 10-е гады, а ў 10-е гады это самы росквіт такого накірунка, як там «Блакітны вершнік». Гэта пачатак творчай дзейнасці ў Германіі Эдварда Кірхнера, Эміля Нольда. Гэта іхнія вострыя ядавітыя фарбы. Гэта іхняя схільнасць маляваць чалавека не ва ўсім аб'ёме, а вобраз, маска, трагічная маска, маска поўная болю. Вот такія вобразы маскі палы у «Сне на кургане». А далей 14-15 год – это самый росквіт паэзіі Янкі Купалы такога кшталту. Вот, усе ведаюць такія яго творы, зараз мы знойдзем, працытуем, напісаныя ў 15-м годзе, як, напрыклад, так, «Таварыш мой», так? «Идзе за мною след, костистый бледный труп, як тень за мной при мне, куда я не ступлю, ці я устану, ці ў постели мертво сплю, со мной заўсёды ён, заўсёды гэты жывы слуп, вокруг мяне пабудаваў жалезны зруб, ператварыў турму бязмежную зямлю, садраў чуццё, ці я цярплю, ці не цярплю, здушыў вужача грудзі ў 100 сталёвых шруб». Вось. Вот той самый вобраз. Тобой кіруе некі труп, тобой кіруе некае зло, якое можа прадставаць у самых розных вобразах, і ты ад яго нікуды не дзенешся. Ты марыянетка ў гэтым свеце. І калі чытаеш большасць твораў Купалы, ты бачыш, што ён глядзіць на гэты свет з вялікім непаразуменнем. Чаму я нарадзіўся ў гэтым страшным пекле? Купала і крыўда – гэта, ну, тоесныя сінанімічныя рэчы. Ён жыў з пачуццём крыўды, бо сям'ю яго пакрыўдзілі. Там не далі шляхецтва, так? І бацька рана памёр, і браты памёрлі, і несправядлівасць поўная. Яна яго маральна біла просто, так? Гэта крыўда у яго была далей у ягоных творах, і гэта засталося і пазней. Вось, ён не мог прымірыцца з гэтай рэальнасцю. Адсюль магчыма і алкаголь, адсюль магчыма і іншыя моманты. Ён не мог над ёй узняцца. У гэтым сэнсе, конечно, Якуб Колас поўная яму процівага, і, ну, чалавек, магчыма, больш моцны, а для мяне нават у творчасці, Купалу я вельмі люблю, у творчасці першы беларускі літаратар, які імкнуўся узняцца над нашай гэтай рэчаіснасцю і паказаць яе сапраўды, ён як сонца і шмат промняў, паказаць яе ў самых розных адценнях. Іранічным, гумарыстычным, часам трагедыйным, драматычным, самым розным. Колас быў першы, хто стараўся выйсці з гэтага зачараванага кола, і у яго шмат разоў это атрымоўвалася. Вось.
Прыклад з той самай новай зямлёй, пра якой шмат разоў казаў. Калі б Купалу пасадзілі, не дай Божа, ў турму на 3 гады, а яму шанцавала, ён ж не сядзеў, не ходзіць, так? Працяглы час. Ввогуле, так, яму толькі што там 15-й год, наша Нева, і так далей. То наўрад ці Купала напісаў бы такую прасветленую і ў сваім увогуле, ну, глобальна кажучы, светлую рэч, як новая зямля. Ён бы напісаў бы твор поўны болю, што ён в этой турме, он пакутае, вакол вампіры, вакол я не ведаю што. Вот. Колас, наадварот, чым горшаму, тым большым уцякае ў некае святло. Першы беларускі літаратар, які наадварот, калі ўсё кепска, ён стараецца вырвацца на святло. Да яго я не ведаю, хто б так бы хацеў, мог рабіць. Цётка наўрад ці не. Калі было кепска, она наадварот патанала ў дэпрэсіі, смутнаглядстве. Ядвіг Інша пісаў іранічныя, празаічныя такія рэчы, але нельга так назваць таксама. Колас першы. Першы, хто казаў, што, хлопцы, свет наш сапраўды пекла. Все несправядліва, все жахліва, але вы можете ў ім загінуць. Что? Видеоизображение в центре всех участников. Вы можете загинуть, але можете и выжить, але при одной умове. Не думайте про себя. Не будьте эгоистами, не будьте эгоцентриками. Думайте про своего ближнего. Купала был великий эгоцентрик. Кожный его герой – это он сам. Які кричить: «Меня покрывдили, мне боль, меня шкадуйте, альбо не шкадуйте, але я загину, потому что мне кепска». І гэта мужик у адвечнай песні, і гэта галоўны герой «Раскіднае гнязда», бацька, так? Вось які маналог сказаў і павесіўся. А навошта жыць, правильно? Лепш павесіцца, так? Гэта многія астатнія героі. Вось. Гэта ён сам, які кажа: тут не, тут трэба загінуць. Вот. Колас не хоча загінуць, яго героі не хочуць гінуць. Яго героі імкнуцца всяляк не прыстасавацца да гэтага свету, але праз мастацтва, праз нешта стваральнае, яны імкнуцца менавіта збагаціць яго яшчэ штосьці, але яны імкнуцца яшчэ палюбіць іншага чалавека і даць гэтую любоў іншаму, бліжняму. Калі ты любіш хаця б сваю ўнучку, то ты выратуешся. Гэта гениальное просто апавяданне адно Коласа, называецца «Зарабіў». Такая назва ў яго. 26-й год, кніжка выйшла ў 26-й годзе на прасторах жыцця. Цудоўны твор про тое, што нейкі дзед, уже савецкія часы, по-моему, пачатак савецкіх часоў, грошы там гуляюць, інфляцыя, туды-сюды, працуе там на некага пана, на некага кулака, той яго падманавае, кажа: вот за этой там мільёны рублёў ты атрымаеш 10 пудоў жыта, той верыць, прыходзіць на кірмаш, і ясна, што нават, по-моему, там і паўпуда за это не атрымае. І каб гэта пісаў Купала, то ён бы сказаў бы: все, вот, трагедыя, кошмар, там, все нас крыўдзяць, все нас забіваюць. А вот Колас не такі. Дед победаваў, купіў сабе тытуню і купіў сваёй унучцы просто некую свісцёлку. І гэтая свісцёлка так абрадавала деду, бо он падумаў, што яго унучка там ці ўнук абрадуецца, што гэтая маленькая рэч пераважыла ўсе вялікія крыўды. І выхад паводле Коласа толькі адзін: рабіце дабро іншым. Зроўні свісцёлкі. І тады вы самі выратуецеся. Вось. Купала до гэтага не даходзіў, ему это не было цікава. Это быў вялікі эгоцентрик. І ввогуле вся эта плынь экспрэсіяністычная, гэта плынь эгоцентрикаў, гэта плынь тых, хто думае пра сябе, хто думае пра свой боль і сябе ставіць у цэнтры сусвету. Колас, наадварот, ён узвышаўся над гэтым сусветам і, як тое сонца, асвятляў яго рознымі промнямі. Промнями добрыні, промнями іроніі, крыху промнями болю. У гэтым сэнсе быў першы, адзін з самых багатых і самых творча і настраёва нечаканых нашых пісьменнікаў. Бо і пасля яго многімі валодала толькі одна некая, одна нота, скажем так. Таксама вельмі цікавы творца Змітрок Бядуля, про якога я чытаў, чуў, што ягоныя творы імпрэсіяністычныя. І мне одна вучаніца спыталася: а што, ты Бядуля імпрэсіяніст? Я перачытаў яго абразкі, я перачытаў яго прозу 20-х гадоў. І, конечно, ніякага імпрэсіянізму, у тым значэнні, якое укладывалі ў яго там тыя самыя мастацтвазнаўцы, я не ўбачу.
Таму што імпрэсіяністы гэта хто? Гэта тыя людзі, якія яны бачаць рэальнасць і ствараюць гэту рэальнасць. Суб'ектыўную, але рэальнасць. Моне бачыць стагі сена і малюе эти 4 стагі сена. Это кадр, як такі моментальны кадр з таго, што мы бачым. Блікі сонечныя, яны стараюцца наадварот паспець за рэальнасцю. Яны стараюцца паказаць яе такое, якая яна ёсць. Обновлена. Все меня чуете? Все хорошо, сынок. Выдатно. А экспрессионистам гэта реальность не патрэбна. Реальность гэта нагода зноў жа паказаць, што это нешта страшнае, і лепш я пакажу сваю фантазію гэтай рэальнасці. І у Бядулі, напрыклад, там няма пошуку гэтай рэальнасці. Там множа сваё, суб'ектывісткае, поўнае клічнікаў, поўная таких вось вострых, гарачых маналогаў, плачу, смеху дзікага, поўная кантрастаў прастора, празаічная прастора. Узяць, напрыклад, тыя ж самыя абразкі. Зараз, дзе нашы абразкі? Абразкі, там 13-й год, так? Нуда якая. Як дзяцел асіну, дзяўбе мяне кволыя грудзі, няўпынная гора. Ці такі праўда, што душа моя загачана, нібы заваліўшаяся старая студня. Ці такі праўда, што светлая новая крынічка не знойдзецца ўжо для мяне. Я пакіну вёску родную, уцяку ад людзей, я апынуся далёка за балотамі, у старым цёмным лесе, выберу сабе дуплаваты дуб і давай жыць у ім. Вот пачынаецца так, напрыклад. Под этим мог бы подписаться и Купала. Только герой бы Купала не жил бы в дубе, повесился на дубе, скажем так. Ось. А то тут іншае. Зноў жа, я пакрыўджаны, нічаму не важна. Тут у Бядулі это все ввогуле ператварае ў такую сімвал просто, так? Не важна, просто дадзенасць, так? Уцяку ад усіх, буду ў сваім горы. У іншым абразку я сягоння хачу быць адным. Зарніца пагасла над нямым ельнікам, над высокім азяродам падняўся маладзік, нібы ценькая каруна, павячэралі ўсе вёсцы леглі спаць, толькі адзін шчыры запознены араты шыкрочыць з поля, і ціга працягла сапе, ён змардаваны. Я хачу быць адным, і ўсё роўна не магу, дробным макам абсыпалі душу мою чорныя думы і не даюць спакою, я не магу быць адным. Зноў тая ж самая тэма вострай трагічнай адзіноты. Праўда, калі чытаеш Бядулю, то ловішся на думцы, што ён хутчэй, калі Купала зжыўся з гэтым болем, і сапраўды яму балела, он пакутаваў, і гэту пакуту выкідываў, паказваў яе, так? Рабіць удзей, што хочаце, так? То Бядуля часам карыстаўся гэтым як такім выдатным стылем. Ось. Не заўсёды можна паверыць, што сам Бядуля быў такі неврастэнік, ён так. Хутчэй яму проста падабаўся гэты стыль, яму падабаўся той час, калі ён жыў, яму падабалася, як людзі пісалі такімі вострымі словамі, вострымі фарбамі, кантрастнымі, і ён проста аддаўся гэтай плыні і ператварыў і ствараў проста высокамастацкія экспрэсіяністычныя тэксты, якімі ён працягваў ствараць і рабіць і ў 20-е гады. І, напрыклад, паводле Бяду 20-е гады это ўвогуле былі цікавыя, тому што 20-е гады той самы экспрэсіянізм уже застаўся, але стаў называцца як у Германіі мастакі такі сталі называцца як прадстаўнікі новай рэчаіснасці. У адрозненне ад тых, хто да рэвалюцыі ствараў, дзе было асноўным вострыя фарбы, яркасць, пастознасць, часам нейкі схематызм карціны, так? То прадстаўнікі новай рэчаіснасці, яны наадварот вымалёўвалі дэталі, прамалёўвалі рукі, жылкі, вочы, ўсё, але гэта былі не рэалістычныя героі зноў жа, а як нейкія гратэскныя, страшныя, карыкатурныя вобразы, дакладна дэталёва прамаляваныя. Дамы чорныя, страшныя, цагляныя, кожная цаглінка будзе прамаляваная, але яны як з некай жудаснай мультыплікацыі, скажам так. Гэта той самы Отто Дикс, гэта Йорк Гросс, гэта іншыя мастакі такого кшталту германскія. А ў нашай літаратуры тое ж самае. У нашай літаратуры, калі ў 10-е гады гэта было, пэўна такая, зноў жа, схематычнасць, як стыль, так? Дзе ўсё фарбавана, такімі шырокімі мазкамі, то ў 20-е гады пачынаецца такая гратэскная дэталізацыя.
усяго таго, што ўнутры адбываецца. І тут ізноў жа можна ўспомніць прозу Змітрака Бядулі. Прытым Бядулі хітры. Ён можа пісаць апавяданне па зместу савецкае, банальнае, як, напрыклад, дэлегатка. Ну, сюжэт самы банальны, просто жанчына, якую б'е мужик-алкаголік вёсцы, яна церпіць, пасля чарговага збіцця она не вытрымлівае, бяжыць да дзяўчат камсамолак, жаліцца, і адбываецца перараджэнне. Яна сама становіцца, ну, ледзьве не камсамолкай, дэлегаткаю, выступае за правы жанчын, і яна так маральна перамагае. Ну, сюжэт просто плакат банальнасці і так далей. І Бядулі карыстаецца такімі сюжэтамі ў 20-е гады, каб да яго ўлада не зачапілася, але насычае ўнутры эту банальность абсолютно нечаканными, гениальными параўнаннями, вострыми, описаниями такими гэтых героев, что это не люди, а сапраўды, як яны ожили с картины того самого Отто Дикса, где описывая кожную зморшчынку, кожны там, не ведаю, мука, мукой там залепленыя вочы, там яшчэ штосьці такое, так? І гэта глядзіш на гэта, як на сапраўды вострую, гратэскную карціну. Не реалистичную, а менавіта вот такую субъективную. При том, что сюжет сам по себе ничего в себе не уявляет. То есть Бядуля первым показал, что для мастака сюжет не важен. Сюжет – это абсолютно ерунда. Можно не только ему головне было не про кого робить, а як робить. Вот и все. Это был погляд Бядулі. Купала в 20-е мало писал, а калі ствараў, дык гэта былі вершы для савецкай улады неадназначныя, отак я пролетар, і незразумела было за тое, што ён хоча быць пролетарам, супраць таго, так? Колас, які ніколі не быў блізкі да іх, як я ўжо казаў, это быў час яго іроніі, тонкай іроніі над той рэальнасцю, якой ён быў. Вспомніце геніальна Хаіма Рыпса, шыкоўнейшага прокурора, этой апавяданні, ці Курскую анамалію, які все выйшлі ў зборніку апавядання ў 26-м годзе. Это зусім іншы погляд на рэальнасць, так? А маладое пакаленне, яно цалкам прыняло і пераасэнсавала здабыткі папярэднікаў. Хаця вонкава яны лаялі там і Купалу, і Коласа, і Бядулю, усіх лаялі, мы кажам пра маладнякоўцаў. Але яны взялі тую ж патэтыку, тую ж вастрыню, тую ж такую, скажем так, спрэчнасць у поглядзе на рэчаіснасць, ну той самы Міхась Шарот. Але назваць іх цалкам экспрэсіяністамі нельга, бо таго самага Шарота, ён карыстаўся ўсёй гэтай тэхнікай, можна успомніць хаця б яго, ну, босы на вогнішчы, само сабой, чырванакрылага вешчуна. Але там все-таки в основе нават не перамога, а в основе чыста дзіцячая радасць, што можна гэты свет, ну свет зноў жа не ідэальны, свет пекельны, можна яго бурыць. То есть Янка Купала ў 10-е гады гаварыў, што ну, мы живем на тым свеце ўжо, і мы нічога з гэтым зрабіць не можам. Мы можам толькі трагічна загінуць. Ці павесіцца самі, ці нас заб'юць, але ўсё, мы тут, мы нават уже не людзі, мы некія цені. Гэта погляд Купалы, так? А Шарот пасля 19-го года сказаў, так, гэта свет такі, але мы сядзем на самалёт і яго ўвесь раздзяўбем гэтым агнём. Паэма «Чырванакрылы вешчун» пра гэта. Лірычны герой сядае з лётчыкам і пра всю паэму яны ўсе тыя краіны, над якімі пралётваюць. Няхай это капіталістычныя краіны, неважна. Яны просто растарабаняць пуху доскі, буры ўсё, ламай, тра-та-та, там за нами беднота, гэта ўжо босы на вогнішчы, так? Это радасць, чыста дзіцячая радасць ламання. Вот, гэта тая новая фарбачка, якую прынёс Міхась Шарот. Не стварэнне, а абсолютного ламання. Ну, на вялікі жаль, толькі пасля таго, як Шарот все это зламаў і стварыў пасля гэтага элегічную паэму «Успамін карчма», дзе прыгадаў сябе, прыгадаў той час, калі ён жыў у вёсцы, каханне да габрэйкі. Выдатная паэма, недаацэненая, зараз всімі забытая. Шкада, што пасля гэтага ён ужо не перастроіўся на нейкі новы лад. Плюс яго задзяўблі крытыкі, што ну, маўляў, вы аўтар толькі двух геніальных паэм, нават адной паэмы «Босы на вогнішчы», вы рэвалюцыйны паэт, все, але больш нічога вы стварыць новага не можаце. Ну, задзяўблі ён сапраўды нейкіх хранічна новых выказванняў, паваротных не стварыў. Хаця, думаю, творы цікавыя былі, проста мы не ўсё чытаем, не ўсё чыталі. Увага, Василь, можна я уклінюся?
Так. Гэта Наталя. Зараз 18:40. Zoom прапанаваў нам яшчэ падарунак, але мы не ведаем наколькі. Каб мы мелі гэта на ўвазе, і, можа быць, нейкія пытанні будуць, вы папытайцеся в публіку, можа быць, хто-то вас хочуць запытаць. Раптам нас потым Zoom адключыць, калі мы не будзем ведаць от часу. Добре, Просто калі ласка. сказаць захоча. Ну, я думаю, хвилин 5-10 нам дасть, тому добре, давайте тоді зараз момент питання. Може, що не так про Колоса сказав? Не, ну нам вось цікава, вось па-першае, смерць Михала, там таксама такія вось трагічныя гэты ўсе ноты, потом вось смерць ваўка вот новай зямлі, вось гэта можна таксама аднесці да вось... Да того, что рабіў Купала, такого трагічнага погляду на жыццё. Не, я ж казаў, што Колас для мяне як сонца, дзе ёсць промень і трагічнасці, але ёсць і шмат іншых прамянёў. Ён не адмаўляўся. Яго было апавяданне «Царскія грошы», дзе герой у канцы звар'яцеў. Калі ласка, гэта любы Фрыц Ланг здыме кіно, і здыме это так вот, чорна-белае такое ўсё, і прыйдзе, там з'явіўся Мікалай. Гэта ёсць, конечно, але гэта ён этим карыстаўся як элементам. Это не увесь Колас. Это не то, что Михась Зарэцкі, у якога тотально все жанчыны настроены на суицид, яны забіваюць мужчин, самі гінуць і так далей. Гэта не гэта, скажем так. Вот. У яго гэта, ну, в адным апавяданні так, а побач у яго будзе апавяданне пра дзеда геніяльнага, у якога дзве ўнучкі, так? Одна немаўлятка, а другое, вось яны мух забіваюць. І ты читаешь гэта, і ты так завісаеш. Сюжэта няма, то пра што? Да не пра што. А это так класна зроблена. Таму Колас, ён ад іх усіх вельмі адрозніваўся. Это асобная планета, скажем так. Ён быццам бы ў тых правілах не быў. Богданович как бы карыстаўся этими вострыми экспрессионистычнымі моментами, але зноў жа, скажем так, ну, с таким больш таким, як бы, магчыма, рацыянальным падыходам, зноў жа, як стыль, як такі вот, як вобраз выразнасці, ну, як мне здаецца. Вот. Так, калі ласка. Хто, што, вось. Михась Павлович, вы ж там з нами могли б задати питання. Ну, задайте питання. Минуточку, я тут переключился. Вот, Так мы вас чуем. Угу. Минутку, сейчас перейду. Так, меня чувать? Так, выдатно чувать. Чувать, ну, добре. Вот. Так, ну, я вам скажу, значит, не столько питания, сколько так, это вот уже оценка. Тут тем больше, что я дошел уже, можно сказать, литературознавства. Вот, а так вот у тем, что вы говорили, я бачу вышейший пилотаж литературной думки. Ось такой глибокий анализ, глибокий и свежее такое, ну, некое бачення того, что было в початку стагоддзя в литературе. Так что я в захоплении от вас, можно сказать. Вот. Ну, а коли закончите, то некоторые питания, некоторые, так сказать, разважания у меня есть. Что я еще пока посяджу, послухаю. А можно писать в чате. Дякую великий за вашу увагу, за ваши слова. Я могу так сказать, что я, до речі, однако Купала экспрессионизма. Я вот долгий час про это не думал. Когда я учился в университете культуры, у меня был такой выкладчик Садаўнічы. Вось. Такі скептычны, разумны, такі цікавы чалавек. І ён нешта мне запытаўся. Мы праходзілі, по-моему, быў білет типа п'есе тутэйшыя Купалы ці што. І ён запытаўся, а вот да якога гэта стыля накірунку вот это вот адносіцца тутэйшыя? І я нешта сказаў ему, не падумаўшы, просто вот сказаў экспрессионизм. І ён неяк так завіс, так нешта задумаўся, пачаў себе шептаць экспрессионизм. Пачаў думаць, паставіў мне нешта на аўтамаце, там некую, на вот вельмі высокую адзнаку, все еще думаючы гэта. Я так з ім пайшоў, ён так і застаўся ў сваіх тых развагах. А пасля я уже, ну, пачаў як бы чытаць по-новому гэтыя ягоныя вершы, супастаўляць з тым, што паралельна дзеялася ў іншых краінах, ну, і яно як бы, ну, яно эстэтычна супадала, ну, сапраўды, вось. А калі, ну, дагаворваць пра 20-е гады,
і пра ну, мастацтва новай рэчаіснасці, якое вот менавіта было ўласціва Германіі, там Аўстрыі, то ў нас пад гэта падлягае, напрыклад, Міхась Зарэцкі, так? Які таксама можа дэталёва, амаль фізіялагічна апісваць нейкія моманты вострыя, які любіць брутальнасць эпізодаў, які любіць забойствы, які любіць кідаць людзей у гранічныя станы, часам не падкантрольныя ім, які любіць зноў жа вобраз загадкавай жанчыны, якая нясе ў сабе смерць і разбурэння, то тут ён таксама падпадае, тут он можа быць эстэтычным сябрам тых хлопцаў, які ў 20-х былі за мяжой. Вось, Зарэцкі. Пасля яго ўжо, конечно, ўжо ў 30-е гады, калі ўжо пачалася такая татальная цэнзура, і ўжо нельга было разгарнуцца ў поўную сілу, то там ужо пра гэта гаварыць не прыходзіцца. Там уже все казали, что у нас існуе реализм, и не просто реализм, а социалистичный реализм. Але тым не менш, все роўна многім удавалася неяк выследзець з гэта пракрустава ложа, як таму ж Галавачу, які, можна сказаць, шмат чым вучыўся ў Зарэцкага. Вобразнасці мыслення, так? Позняму Тодору Кляшторнаму, я не кажу ўжо пра Хадыку, які ввогуле жыў быццам бы на іншай планеце і не цяміў, дзе ён знаходзіцца, яшчэ нельга там параўноўваць у 36-м годзе воблакі альбо горы з усмешкай Дон Кіхота. Ну, за такое проста адразу трэба арыштоўваць і ўсё, а ён напісаў, і нармальна. Таму, эпізадычна гэта ў нас прысутнічала, а далей, што называецца, дарэчы, это што вот кірунак, экспрэсіянізм, можна назваць, што он родны брат ці унук, ці сын романтизма. Потому что романтизм это той же самый индивидуальный, такі индивидуалистичный погляд на реальность. Альбо уцёкі нават ад реальности. То, что рабілі экспрессионисты, толькі больш востра, больш брутальна, больш радыкальна. Так? Вот. Гэтыя два кірункі, яны нікуды не зышлі, не памерлі, як, напрыклад, там класіцызм, там ці што-небудзь. Яны зараз ёсць просто у розных выявах і у розных элементах. Там, Караткевич, асабліва ў дзікім паляванні, так? Кавалачкі, элементы ёсць. Асабліва ў тым, як ён апісвае герояў. Он же апісвае не жывых герояў, так? А это нейкія брутальныя вобразы маскі. Ад Надзеі Яноўскай до Сарокі Цейшэкава, так? Вось. Гэта часткова прысутнічае, часткова зусім можа быць эпізадычна, нават у Стральцова, калі герой, забыў назву апавядання, на жаль, едзе да бацькоў, нешта яму стукнула, паехаў да бацькоў на вёску, яго застала дождж, застаў страшны ўсё, ён ідзе там, ледзьве нейкае балота трапляе, пасля праходзіць міма нейкай хаты і бачыць у акне ўжо вечарэ, што нейкі мужык стаіць па цэнтры хаты і глядзіць там на лямпачку. Глядзіць так, чаму, глядзіць, што? А вакол герою здаецца, што надо жываюць нейкія там пачвары. Вось. Пасля он прыходзіць да сябе да хаты, бацька расказвае прычыну, чаму там той дзядзька такі быў, бо сын у яго памёр. Але тое, як Стральцоў гэта апісвае, тыя сродкі, гэта он таксама карыстаецца сродкамі блізкімі Купалаўскім, блізкімі таму самому Вядулю і гэтак далей. Вось. Так што у гэтым ключы яно і далей мела свой працяг, і цікава, што зараз будзе далей. Вось. Але для таго, каб ствараць сапраўды, як мне здаецца, такія экспрэсіяністычныя вострыя штукі, трэба быць самому да канца шчырым, хаця б тым, каб не баяцца выказваць то, што ў цябе ўнутры набалела. Тое, што ў цябе ўнутры, што называецца, той боль, той пухір, той, можна назваць як заўгодна, так? Не баяцца паказваць. Каб не хавацца там пад маску нейкага там цынізму ці яшчэ чаго. Таму, калі казаць шчыра, наша беларуская літаратура гэта як заўсёды мала даследаваны такі архіпелаг. І, безумоўна, пытанне наконт рэалізма вельмі спрэчнае. Цяжка назваць, хто з пісьменнікаў нашых 100% рэаліст, які дзейнічае паводле гэтых законаў. Прывітанне маладому пакаленню. Паводле гэтых законаў альбо не. Бо беларусы, яны все-таки любяць экстравагантнасць. Беларусы любяць уцякаць у сябе, у свае сны, у сваю эту суб'ектыўную выстрыню. Ды яны і баяцца ад рэалізма, на самом справе. Нам всех бы ў літаратуры, так? Таму мы дзеці экспрэсіянізма. І гэта добра, это файна. Вось так, я могу так на этом завершить свою гаворку. 50 хвілін паговорили. Таму калі пытанні, які зараз што, можам што-то празважаць.
Пытаюцца ў чаце нашы наведвальнікі сённяшнія, ці будзем мы такія практыкаваць лекцыі ў новых умовах? Чаму не? Можам выбіраць розныя вострыя тэмы, ну такія. І так, калі будзе попыт і будзе цікава, конечно, можам пра асобных пісьменнікаў так гаварыць. Вось. Бо вельмі засумавалі па амазонках. Людзі, вот нашы наведвальнікі пішуць, што засумавалі па амазонках, і было б добра такія лекцыі наведваць. Так, добра, конечно, без проблем. Будем. Вось. Потому что зараз ёсць і матэрыялы, зараз скажу, я зараз займаюся тым, што вот пачынаю онлайн выкладаць беларускую літаратуру, это значит, што трэба самому перачытваць шмат што раней чытаў, а перачытваючы ты бачыш так крыху новымі вачыма. Нават я кажу, вот то самого Якуба Коласа, ты уже ведаеш, а не, вот бярэш канкрэтны вот зборнік апавяданняў, глядзіш і адкрываецца зусім іншае просто, вось. Скажем так, тая вот эта вот Агатка, это апавяданне про дзяўчынку, якая вот 6 гадоў, а ёй быццам бы 4 гады, так, вось як у летні забілі кантрабандысты ў канцы, а яна выжыла. А таму што вот Колас нацелены зноў жа, вось, каб Купала пісаў бы ці іншы, забіў бы эту Агатку просто і яшчэ папісаў бы, як бы яе забівалі. І колькі разоў ношу саджваўся ў шыю Агаткі. А Колас не, таму што ён павінен даваць надзею. У асобных апавяданнях так, смерць таго, але агульнае пачуццё, надзея. Без надзеі мы загінем, мы жывем у такім страшным свеце, што сэнс яшчэ больш усугубляць гэта, скажем так, у сваіх творах. Вот, скажем так, ну, пазіцыя Коласа. І калі мяне спыталіся, пра што гэта Агатка апавяданне? Я кажу, ну, пра тое, што Сымон музыка. То есть гэта, па сутнасці, ён пісаў пра сябе. Это ягоная душа, это ён сам, вот у гэтай вобразе этой маленькай дзяўчынкі, якая не можа, ну, не пра ўсё можа сказаць навакольнаму асяроддзю. Колас не пра ўсё мог усім сказаць, правильно ж? Хоць быў, вакол яго было шмат людзей, але ён быў, ну, часам он даў, такая была свая адзінота. Але ён мог сказаць прыродзе, мог сказаць там дубку, там усяму. І гэта не прыгожае слово, это, ну, факт такі буддыйскі, так? Вось што у яго было. І сябе он часам зашыфроўваў у такіх вот вобразах. Таму вот можна над лекцыю пра яго зрабіць, пра Якуба Коласа, у нечаканых вымярэннях. Потому што там кожныя 10 гадоў... Дзякуй, для нас гэта вельмі цікава, да. Так, і ён унікальны тым, кожныя 10 гадоў он жа абнаўляўся. Вершы яго – это одно, пачатак, там, дзе «Тесно збіты наши хаты», так, это одно. Паэма «Новая земля», «Новое слово» – это другое. Іранічная проза 20-х – это третье. Вершы 30-х гадоў, это зусім 4-я тэма. Асабліва там на Новы год 37-го года, дзе он выказвае сваё сапраўднае стаўленне. Любоўная лірыка 40-х гадоў, колькі разоў казаў, это унікальна, калі паэт пасля 60 раптам пачынае пра каханне пісаць. Звычайна ўжо ўсё, уже это не цікава, а ён он гатовы. Так што у гэтым плане это адзін з тых рэдкіх пісьменнікаў, які цікавы кожную амаль што 5-годку. Абсолютно абнаўленнем стылю. І не так, як это у Пікасо, якога там больше ад кан'юнктуры было, а тут як бы шчыра, вось ад сэрца. Таму можам пра Якуба Коласа. Толькі, ну, сфармулюем некату вот ідэю і зробім. Што вы думаеце, спадарня Наталья? А вот вы казалі пра мастакоў. З якім бы з мастакоў параўналі Коласа, як бы вот бліжэй да творчасці, да, ну, вот, цікава, да, на ваш погляд. А вы знаете, я вот так зараз боюся сказаць толькі за кошт таго, што ён, ну, сапраўды быў вельмі розны, так? Тут трэба, ведаеце, што тут трэба падрыхтавацца, і калі мы будзем, калі раптам мы будзем рабіць такую лекцыю пра Коласа, так? Вот я адным словам пагляджу, нават вам магу тады буду сказаць, што тут ён бліжэй да гэтага, тут да гэтага, тут да гэтага. Тут можна проста памыліцца, бо часам гэта нават можа быць часам нейкія его творы мне нагадывалі такія ў добрым сэнсе, як бы такія нейкія лубачныя, такія, ну, дзе такое ўсё вот абагульненне вобраза пад народ, такое ўсё раз, здесь такое народнае мастацтва. Часам нейкія такія мадэрнісцкія рэчы былі. Вот, але тут трэба яшчэ больш падрыхтавацца і менавіта зрабіць такія вось, ну, паралелі. Тому што ён адзін, ну, ён вельмі складаны пісьменнік у гэтым плане, у добрым сэнсе гэта слова. Добра, дзякуй. Скажыце, вось, у мяне калісьці складвалася ўражанне, што, ну, вось, і Купала, і Колас, і там
усе астатнія літаратары пачатку стагоддзя як бы варыліся ў сваім беларускім саку. Ну, але ж гэта неяк прымітызуе іх уже. Я думаю, што мелі яны магчымасці чытаць, скажем, заходнееўрапейскіх пісьменнікаў, тых же імпрэсіяністаў, можа нешта там пераймаць у іх. Вось, і ці гэта можа проста чыста тыпалагічныя сувязі па павеву часу. Ну, вось час патрабаваў именно таких форм, и все. А на некое яны там не плывали. Допустим, калі вот Пушкин, ці там Мицкевич цікавіліся Байроном, вот и яны ад яго нешта брали, так сказать, нешта, ну, некую плынь уваходзілі заходнееўрапейскую. А як тут было? Ці маглі яны чытаць? Вот там вы некаторыя прозвішчы пералічвалі у імпрэсіяністаў заходнееўрапейскіх. Ці маглі яны іх чытаць? Ну, до революции, что было датычна, конечно, могли. Потому что той самый Шкупала... Так я маю на увазі до революции. После это зразумело. Там уже обрезал, как бы. До революции, нет, в 20-е годы, я думаю, могли. В 20-е все-таки показывали и фильмы Ланга, Нибелунги, там, и остальные. Ну, коли глядеть, так, по афишах, они бачили все это, и это все, и Купала вельми любил кинематограф, кино, он ходил на все эти фильмы, так? Вот, до революции могли, ну, Купала ж из дарма так рвался в Петербург в 1908 году. Каб дзеля чаго? Каб насыціцца новай эстэтыкай, каб якраз не варыцца в гэтым саку нашай нівы, дзе ён уже жыву, кажем, все, помираю. Тому, конечно, а там гэта и Андреев там, и остальные творцы, там и Миттерлинг, и, конечно ж, я думаю, ты вот там кинематограф был, фильмы Пауля Вегенера, Голем, там остальные были, датские фильмы, мелодрамы брутальные про женщин Ванг показывали. Купала сам казал, я ходил не по музеях, а я ходил по разных этих притонах, я ходил по кавярнях, и в кинематограф он ходил, конечно же. И, само собой, а вось про кинематограф я как раз не подумал. Это как раз на новые формы. У Пушкина кинематографа не было. Так. Это как, например, Купала, не знаю, там, до революции весь час жил на неким хуторе. Вот питание, откуда он все это доведался? А же Петербург, это центр всего. Конечно. А Якуб Колос, сколько раз он згадывал Кнута Гамсуна Колос, например, так? Он любил этого письменника и Гамсуна. Но мне, например, Гамсуна треба еще раз перечитать. Ну, я ведаю, Холод там, остальные, а я треба перечитать сувязі з Колосом, как поглядеть, где яны, вот сапраўды перакрыжоўваліся так вот психоэмоцыйна, так? Вот. Богданович згадывал футуристов, Богданович згадывал эстетов, декадентов, правда, он их больше смеялся. Богданович был больше эрудированный, мне здаецца, в этом сенсе. Богданович так, а гэтыя хлопцы таксама цягнуліся до культуры, и, ну, у Купалы это был Петербург, вось, а у Колоса это было ўсё, мабыць, тое, што ён мог дастаць сам, калі ён быў в Вільні, калі ён быў у Мінску, калі ён быў увогуле ў там нейкіх паездках, тому што, ну, ён якраз быў з тых, як бы самаадукацыі шмат што дасягнуў. Вот, яго быў шырокі абсяг. Але гэта яшчэ, конечно, тэма, ну, калі так дакументальна сказаць, а вот ці бачыў ён, не знаю, фільмы Ланга? Конечно, тут трэба глядзець перапіску, знаходзіць, што вот сёння мы пайшлі на такі-то фільм. Это трэба знаходзіць, так? Але то, што яны жылі в один час, і павевы, і то, што оно прыходзіла да іх, ну, само собой, што яны этим цікавіліся. Плюс, ну, Колос шмат чытаў, усё, што было магчыма, ён ведаў. Павевы, несумненно, былі. А Купала яшчэ забыл, папа не забыл. Асгур згадываў за эру 30-е гады, што калі Купала яго знаёміў з Алексеем Толстым, и Толстой кажа, ну вот вы вот все соцреализм, а вот подобается вам Майоль, там, и остальные такие вот скульпторы. И Асгур такие, ой, ну что, ну я, как Купала кажа, что, нормально, гляди, ты ж Азаир, развивайся и в этом шляху. Это были 30-е годы, это вспомины Асгура. Плюс советские, ее не мог, мабуть, всех назвать, он мог Майоля назвать. Але натурально, что, мабуть, мала быть говорка и про неких там и авангардистов, яких Купала любил, памятал. Вот сам был таким, ну, сон на кургане, это что? Это чисто такая, ну, авангардная, это чистое ну, творческое мастерство. И, по-моему, упершыню нашей литературы он таки створил, правильно? Ну, без некой привязки там до бушевичевской конкретики. Там уже, а я это зрабіў у Петербурзе. Он зрабіў у Петербурзе, и еще пытание, як он это робил. Я не знаю, может быть, там
был фильм «Страх и ненависть в Лас-Вегасе», если бачили вы, Терри Гильяма. Вось, про двух героев, які конец 60-х годов, і яны могуць жыць толькі вот праз кокаин, праз нешта, могуць спрымаць Амерыку. І там некія іхнія трызні, некія такія все трэчы, яны праз гэта могуць глядзець на жахі Амерыкі того часу. Там з гумором зусім. І я абсолютно магчыма, што упало был такой подорожжа по этому Петербурге, и когда створилось это вот абсолютно фантастичное сон на кургане. Можно там с Брусовым, там не ведаю, там, и он убачил это, все может быть. Вот. Тому, так, прочитать бы добрую книгу про реальные уплывы, не только горки колос купала, але и далей, это вельми хотелось. Добре, дякую. Дякую велике вам. Ось, вельмі ввогуле цудоўна, што ёсць такая канферэнцыя і што магчымасць тут всіх пабачыць вот просто в адным мониторе. Это вельмі прыемна, вельмі... Это где-то, кто тут организатор? Что-то я не у всех бачу. А яны просто не ўключаюць камеры. Не хочется включать, не хочется, каб на іх глядзелі. Некоторые сами отключаются, некоторым Ольга повыключала, бо у нас на працы не худкий интернет и боится, как не застряли. Ось яно что, значит, это да. Как не напруживала эту сетку. Это. Да. Зразумела. Ольга, подключи конференцию. Да. Это я просто чисто риторичное питание, не так уже так это важно. Важно голос суть, важно общаться, как кажется. Вот. О, вот Наталья. Вітаю. Я як у ночь у музеї сижу. А то тут Лиза до меня звернулася непосредственно. А где Лиза? Не видать на экране. Вот это у меня было недоумение некое. Да. Вот, а так чудово. Великий дякую, Василий. Чудово. И конференции вот вы задумали ладить. Это здорово, коли будет конференция вот такая тоже онлайн. Вот. Это хорошо. Да, у гэтым годзе 40 год нашаму музею, 115 год заброўкі, трэба будзе на гэта адрэагаваць у новых умовах пэўным чынам. Вот, таму дзякую ўсім за прысутнасць. Васіль у нас пачаў ноч музею, і далей у нас вот пасля 7 гадзін вечара будуць выкладзены астатнія нашы праекты, таму, калі ласка, вот, хто пацікавіцца, той убачыць гэта ўсё. Добра, зойдзем, паглядзім. Дзякуй вялікі, усіх быў вельмі рады бачыць, всего самага сонечнага, выдатнага, і далей будзем... Дзякуй, да. Ці у вас это першыя, кажуць, блин, ці не першыя, як для мяне, так это першы вот такі контакт з-за вугра, аж адтуль. Я страшенно задоволены, потому что тут зараз так, я ж на карантине, не выйсці. Вот, просто так это, ну, але я тут, правда, не сяжу, то есть я пишу, то есть я роблю, вот, все-таки контакты некие есть, вот, однако все-таки довольно-таки одиноко, и вот такое живое, вот это, как общение, это мне вельми подобается. Будем бачиться частей, значит. Да. Конечно. Так цудоўна, вы здорово сегодня все это рассказали, так это, кажуть, ну, повод для роздуму, есть над чем задуматься, значит, осенсовать, усведомить для себя это все, то, что вы рассказали. Дякую, Василий, вы просто фантастично это все робите, столько информации, столько вы можете параўнанняў зрабіць, что это приемно вот, почуць, на нейкі новый узровень выйсці. Нам усім. Калі больш няма пытанняў, тады мы будзем адключацца і будзем... А то нас тут могуць абрэзаць, пакуль мы говорим. Добра, тады дзякую, тады ўсё самае сонечнае. Дзякую вам, да, так само. Будем у контакте, будем слухать, да. Обовязково, надолго не развитываемся. Да, я думаю, что надолго не развитываемся. Усім здоров'я, усього найлепшого. До побачення.